Ніякага клопату і гора не ведала гэта прыгожая белая хмарка. Яна не ведала, чаго і як радзілася на свет, адкуль яна ўзялася. Не ведала нават, ці ёсць яе маці. Можа, і была такая шчаслівая, што нічога не ведала аб гэтым белым свеце. Добра было гэтай хмарцы плыць высока-высока і акідаць поглядам прыгожыя малюнкі зямлі, што ляжалі пад ёю. Усё выглядала вельмі хораша, вельмі прыгожа. Далёк усё нам здаецца іначай, як яно ёсць па праўдзе. Вот такая ўжо натура і схільнасць нашай душы бачыць усё добрае і прыгожае ў тым, што далёка ад нас. Уласнае шчасце хмаркі не давала ёй мажлівасці прымеціць чужое гора. Ёй здавалася, што ўсе на свеце, як і яна сама, радуюцца і цешацца сваёй доляй. Так і ішла яна ўвесь дзень, а пад вечар хмарка зайшла ў такі край, які не быў падобен да тых краёў, адкуль яна выйшла ў дарогу. Сонейка пачало хавацца за край зямлі. Востры холад моцна сціснуў хмарку. Яна спынілася і прыхілілася да старай скалы. «Адкуль прыпаўзла? Нябога! Што ж ты бачыла?» — спытала скала хмарку. Хмарка крыху асмелілася і пачала расказваць, як хораша на зямлі, якія ўсе там шчаслівыя і радасныя. «Хто сам шчаслівы, таму здаецца, што ўсе шчаслівыя», — сказаў арол на гутарку хмаркі. «Быў я ў тых краях, адкуль ты прыблудзілася. Там, гаворыш, шчасце? Там палі выплакалі апошнія слёзы, каб даць табе жыццё. Але не для таго патрэбны былі гэтыя слёзы, каб радзіць цябе на свет для бадзяння па чужых краях.